Дорога молодь, я сердечно вітаю всіх вас на черговому традиційному спотканні під час Адвенту. Коли ми рихтуємося до споткання з Єсусом, який прийшов 2000 років тому, який приходить в сакраментах в своєму слові і який прийде наприкінці часов. В цей час ми повинні підрихтуватися до прийняття Єсуса, повинні підрихтувати дорогу, по якій Він прийде, повинні чинити двері наших серців. Святий Августин каже, яка користь мені була б з того, коли б Єсус народився у тисячах яселок, у тисячах місців во всім світі, а не народився б у моєму серці, у моєї душі. Не бойтеся, відчинити двері приходячому Єсусу. Він нічого не забере, Він тільки одарить своїми дарами радісних, повних Божої ласки і Христового супокою, святого Рождества Христова і щасливого Нового року. Нехай він буде виповнений кожен день Божими ласками і правдою об тим, що Єсус серед нас. Гэты свої меншаванні умацовую благословенням у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І так само ділюся з вами традиційною обладкою. Со святом! Дорогая моладзь, паважаныя сябры, вось ужо літаральна праз некалькі дзён мы будзем адзначаць эту вялікую урачыстасць нараджэння Езуса Хрыста. Мы будзем узгадваць тую слаўную падзею, калі Бог прымае чалавечую натуру і становіцца чалавекам, становіцца адным з нас. Калі мы уважліва чытаем апісанне гэтай падзеі ў Святым Пісанні, то звяртаем увагу на тое, што не так шмат людзей заўважыла прыйсце Езуса Хрыста. Было шмат мітусні, людзі займаліся сваімі рознымі справамі, і калі Христос нарадзіўся ў гэтай убогай стаенцы, заўважыць яго смаглі толькі літаральна некалькі чалавек. Мы сёння таксама перажываем вельмі моцную мітусню ў нашым жыцці. Гэта і эпідэмія каронавіруса, якая змусіла нас, можа, трошачку па-іншаму паглядзець на пэўныя справы, пэўныя рэчы, але і сёння гэта вельмі моцна ўплывае на наш стыль жыцця. Гэта і грамадска-палітычны крызіс, у якім апынулася нашае грамадства, і іншыя рэчы і справы, якімі мы займаемся, але мне хацелася б асаблівым чынам пажадаць кожнаму з нас знайсці гэтую хвіліначку часу і сустрэцца з нованароджаным Христом. Дзелячыся гэтаю аплаткай паводле нашай старажытнай традыцыі, я хачу пажадаць усім вам быць перш за ўсё добрымі людзьмі, заставацца ў любой сітуацыі чалавекам, напоўненым любоўю, радасцю, добразычлівасцю, прабачэннем, міласэрнасцю, тымі якасцямі, якія сапраўды ўзносяць нас на вельмі высокі ўзровень нашага быцця. Хацелася б пажадаць усім моцнага здароўя, не падавацца гэтай асабліва паніцы эпідэміі, але дбаць пра сваё ўласнае здароўе і здароўе тых людзей, якія акружаюць. Але не толькі пра фізічнае, але і пра духоўнае здароўе, заставаючыся з Богам у сваім сэрцы, з Христом. Бо сапраўды Бог робіць нас моцнымі. Жадаю усім нам міру, шчасця, дабрыні. І няхай жа гэтыя ўсе якасці напаўняюць нашае жыццё, і няхай усё гэта напаўняе нас радасцю перажывання урачыстасці Божага нараджэння. Са святам вас! Дорогая молодь, наближается радостное христианское свято Божие нараджение. Скіроваю вам, моим молодым сябрам, самые сардечные віншаванні с нараджением Христовым и новым 2021 годом. У гэтыя святыя дні наши сэрцы асабліва скіраваныя да падзей Бэтлеемскай ночы, калі Божае святло прыйшло на зямлю, несучы з сабой Божую праўду і міласэрнасць. Для нас і дзеля нашага збаўлення Бог прыняў людское цела, каб вызваліць нас з няволі граху, каб мы нанова ад Бога нарадзіліся, сталіся братамі і сёстрамі ў Езусе Христе, а таксама Яго усынаўлёнымі дзецьмі. Няхай урачыстасць Божага нараджэння ажывіць у вашых маладых сэрцах агонь веры, каб вы маглі жыць у Яго бляску і цяпле, маглі асвятляць і саграваць ім іншых. Хай Божая дабрыня, якая з'явілася ў Езусе Христе, умацуе вашую веру,
падтрымае надзею і распаліць полымя любові, а таксама дасць суцяшэнне тым, хто яго патрабуе. Дзялюся традыцыйнай аплаткай і жадаю святочнай радасці ў Пану, яго супакою і ласкі, надыходзячы новы 2021 год. Няхай ён стане паўнатой часу, калі Езус нараджаецца у нас сваёй ласкай, а таксама стане часам нашай плённай дзейнасці на хвалу Бога і для нашага збаўлення. Са святам вас, з Божым нараджэннем! Хвала Христу! Вітаем усіх вас на чарговым чуванні моладзі. І зараз жадаем з усімі вамі падзяліцца аплаткай. Няхай у гэта цудоўнае свята кожны з вас перажыве асаблівую сустрэчу з Богом. Паспяхова здасць сесію, праўдзівых сяброў, каляднай радасці. Адвагі, каб сведчыць пра Бога ў сучасным свеце. Знайсці сваё месца ў жыцці. Перажыць сваю калядную гісторыю. А зараз я нагадываю вам, што вы можете зрабіць фота і выложыць яго ў Інстаграм з нашым хэштэгам. Суцішцеся і падрыхтуйцеся, бо распачынаецца наша калядная гісторыя.